Вітаю, паважаныя гледачы. З вами Александр Кнырович і атмасфера. Ну вось і ўсё. Фінал. Знакавае беларускае прадпрыемства сыходзіць у банкрутства з даўгамі на сотні мільёнаў. Якое? Пра гэта ў нашай сённяшняй праграме. А таксама пра тое, хто развёў беларусаў на адразу 500 аўтамабіляў. І ў які бок выезд з краіны зрабілі платна. Ці Беларусь самая чыстая краіна? А яшчэ які фрукт ці гародніна падаражае сёлета на дзесяткі адсоткаў. І не, бульбу не прапаноўвайце. Я пра іншае. Самай жа цікавай падзеяй тыдня было наведванне Лукашэнкам Саўгасу Гарадзец. Таго самага, дзе ён 40 гадоў таму быў старшынём. Цягне яго да зямлі, і гэта адчуваецца. Заехаў няўдала. Занадта моцна яго ўяўленне пра шчаслівае і бесклапотнае жыццё ў беларускіх саўгасах разыходзіцца з рэальнасцю. Это ужас. Это то хозяйство, которое я получил когда-то 40 лет назад. Это кошмар, это ужас. Тут полная бесхозяйственность. И для показухи возле дороги вроде хорошо. Поехал туда, страшно смотреть. Какую вы мне показуху? Я даже вижу, что это не ваша техника. Ну, я с вами разберусь. Балюча было глядзець на чалавека. Так яго рэальнасць уразіла. Але пра гэта ў канцы праграмы. А пакуль запарце кубачак гарбаты, зрабіце бутэрброд і усаджвайцеся, як мага ямчэй. Гэта атмасфера, і мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі! Фініта ля камедыя. Эканамічны суд Віцебскай вобласці адкрыў справу аб неплацежаздольнасці холдынгу «Белвест». Даўгі 259 мільёнаў рублёў, 65 мільёнаў долараў і абсалютная няздольнасць іх абслугоўваць. Прадпрыемству 37 гадоў. Некалі, у 88 годзе, яно было адным з першых яшчэ савецка-нямецкіх супольных прадпрыемстваў. Заходненямецкім партнёрам тады быў вядомы канцэрн «Саламандра». Якасны і недарагі абутак ад «Белвест» зрабіў яго практычна манапалістам. Добрае было прадпрыемства. Але прайшлі гады, немцы сышлі, і цяпер гэта беларуска-расійскае супольнае прадпрыемства, дзе Беларусь рэпрэзентуе Беллёгпрам на 55%. За гэты час у Віцебску вырас іншы гігант – кампанія «Марк». Але справа не ў ёй, не ў нашай мясцовай канкурэнцыі. У 1990 годзе ў Беларусі выраблялася амаль 50 мільёнаў параў абутку. Па 5 на кожнага. Заваліся. До 2010-го выпуск упаў амаль у 3 разы. До 24-го года з 50 мільёнаў засталося толькі 7. Беларуская абутковая галіна прайграла кітайскім, расійскім, польскім і турэцкім вытворцам. Апошняя фінансавая справаздача прадпрыемства датуецца сярэдзінай 22-го года. Выручка 20 мільёнаў долараў за паўгода. За год будзе 40 мільёнаў. І вядома, з такімі паказнікамі даўгі ў 65 мільёнаў кампанія не вытрымае. Ці будуць яе ратаваць? Пытанне. З аднаго боку там працуе больш за 2000 чалавек. З другога, вядомую на весь былы Савецкі Саюз жлобінскую фабрыку штучнага футра ратаваць не збіраюцца, нягледзячы на некалькі сотняў работнікаў, якія апынуцца проста на вуліцы. Цана пытання на «Белвесце» цяпер, думаю, каля 40 мільёнаў долараў, па 20 тысячаў на адно працоўнае месца. А ці носіце вы беларускі абутак? Міф пра надзвычайную чысціню беларускіх гарадоў адзін са слупоў прапаганды. Маўляў, ну і што ў нас палітычныя вязні і бедныя пенсіянеры? Але паглядзіце, як чыста і якая ў нас прырода, прыгажосць. Гэты тэзіс добра заходзіць тым беларусам, якія за мяжу не выязджалі. Ну яшчэ і турыстам з якога-небудзь расійскага райцэнтра. Але ўжо знаёмы вам, дарагія гледачы, партал «Нумбёў» публікуе рэйтынг з крыху іншымі звесткамі. Ён ацаніў краіны паводле забруджвання навакольнага асяроддзя. Нагадаем, рэсурс робіць ацэнкі на аснове вялікай колькасці меркаванняў карыстальнікаў. Беларусь 32-я ў свеце і 23-я ў Еўропе з 40 краінаў. Найлепшая ў свеце ў Еўропе – Фінляндія. У Скандынавіі агулам усё неблага. Эстонія 3-я ў рэйтынгу. Нашыя ж суседзі Літва і Латвія вышэй за нас на 12 і 15 месцы. Польша крыху ніжэй, на 29.
Такім чынам, нічога унікальнага у чысціні беларускай прыроды няма. На жаль. І вось гэта 15-я краіна, Латвія, на мінулым тыдні засмуціла беларусаў вельмі непрыемнай навіною. Яны там спрабуюць упарадкаваць поток тых, хто ўязджае. Размеркаваць так, каб не ствараць ажыятаж. І таму з 15 кастрычніка вводзяць электронную чаргу з платнай рэгістрацыі. Крыху больш за 9 еўро за машыну. Вось такі цяпер туды будзе платны ўезд. Як думаеце, ці зменшыцца колькасць тых, хто імкнецца туды, у свет дзікага латвійскага капіталізму? І яшчэ крыху пра аўтамабілі. У законапаслухмянай, вядома, Беларусі распачатая крымінальная справа супраць заснавальнікаў кампаніі Evalon Trade. Яна займалася гандлем камісійнымі аўтамабілямі і проста падманвала сваіх кліентаў, калі верыць следчаму камітэту. Тут не было б ніякай навіны. Ну ці ж мала махляроў у Беларусі. Мы цалкам сярэдняя краіна і ў гэтым паказніку. Калі б не памеры дзейнасці. 500 пацярпелых і шкода каля 2 мільёнаў рублёў. Весь рынок ужываных аўтамабіляў у Беларусі за год да 20 тысячаў. І 500 машынаў – гэта вельмі заўважная лічба. Непакоіць мяне, аднак, цана за адзінку. 2 мільёны падзелены на 500 штучак даюць нам 4000 рублёў за адзінку. Нешмат. Нешта тут у беларускіх следчых не сыходзіцца у крымінальнай матэматыцы. Але ў іх ёсць час падкарэктаваць звесткі. Махляры, маладая сямейная пара паспелі выехаць з Беларусі. Як гэта паўплывае на рынок? Будзем назіраць. Уборачная ідзе па краіне. І ўсе лічбы гавораць пра небывалы ўраджай, які падтрымае паказнікі беларускай эканомікі. І нават бульба, дэфіцыт якой так моцна напалохаў Лукашэнку, відаць, будзе. Будзем з бульбы. Пакуль як быццам бы так. Але бяда ж, яна адна не ходзіць. І ў гэтым годзе відавочна рвецца ў іншым месцы, у беларускіх садах. Дзесяцігоддзямі Лукашенко даваў даручэнне закласці новае, развязаць праблему з недахопам у краіне уласных яблакаў, з залежнасцю, перш за ўсё, ад варожай Польшы. І ўсё ніяк. Звычайна, нам даводзілася закупляць яблыкі на апошнія 2-3 месяцы да новага ўраджаю. Але ў гэтым годзе будзе зусім па-іншаму. Адмыслоўцы сцвярджаюць, што замаразкі абмінулі бульбу. Але вось па яблонях. Когда яблони зацветут. Па яблонях яны ударылі так моцна, што ўраджай гэтага года будзе ў 2,5 разы меншы за мінулы. Гэта значыць, беларускіх яблыкаў хопіць добра, калі да новага года. А далей вельмі вялікае пытанне. Здаецца, і не стратэгічны прадукт, але для зусім небагатага беларускага насельніцтва яблыкі – самая танная крыніца вітамінаў. І што мяне больш за ўсё бянтэжыць, дык гэта цана яблыкаў проста цяпер. У беларускіх інтэрнэт-крамах нічога танней за 3 рублі 60 копеек я не знайшоў. Пры гэтым у польскай краме я сёння купіў яблык у цане на траціну ніжэй. Чым гэта можна растлумачыць? Мы ж быццам у адным клімаце жывём. Ніякага горнага храбта, які паддзяляў Польшу ад Беларусі, пакуль не назіраецца. Адкуль жа такая розніца? І страшна падумаць, што будзе вясной. Ну, можа, абыдземся бананамі ці беларускімі кавунамі. Нешта пра іх даўно нічога не чуваць. А можа, нам дапаможа даць рады з такой нетрывіяльнай задачаю былы прэм'ер Галученко. Той, як і цяпер старшыня Нацбанку. І вось вы скажаце, ну што ты, Александр, глупствы гаворыш? Ну дзе яблыкі з кавунамі, а дзе Нацбанк? Так? І вельмі моцна вы памыліцеся, дарагія маі гледачы. Пасля таго, як Галученку даручылі сабраць групу эканамістаў і сачыць за Турчыным, мы гаварылі пра гэта ў мінулым выпуску. Ён падбадзёрыўся і пастанавіў не спыняцца на дасягнутым. Наш непатапляльны Роман заявіў, што ягоная група будзе займацца канкрэтным, ну вось канкрэтным аналізам асобных прадпрыемстваў, галінаў, рэгіёнаў, вызначаць тэндэнцыі і прапаноўваць праекты развязання. І чым гэта адрозніваецца ад работы ўраду? Дык нічым.
Роман Александрович просто вельмі хоча папрацаваць такім цянявым прэм'ерам. Таму з яблыкамі, з кавунамі, думаю, гэта ўсё ж таксама да яго, у Нацыянальны банк. І да галоўнага, наш неспакойны падарожнік пасля чарговых стратэгічных перамоваў з Пуцінам, прыкладна 15-х за апошні год, адпачыў на радзіме, у Саўгазе Гарадзец, што ён калісьці ўзначальваў, і там быў настолькі непрыемна здзіўлены, што, уласна, паглядзіце самі. Это что у тебя? Это гаражи. Ты открыл мастерскую по ремонту легкового транспорта? Это они как куркули, и на металлолом сдать жалеют и держат как на запасные части. Тоже металлолом? Это каждого механизатора свой бокс. Ты, наверное, не бываешь здесь? Каждый день бывает. Сам такой? Нет. Ну, ты меня поражаешь. То, на что я рассчитывал, пока я вот даже по этим не вижу вещам. Я понимаю, что механизатору надо все, поэтому он сгрузил и хранит, но порядок должен быть. Наводим порядки, но есть еще много. Слушай, не говори эти дежурные фразы, они никому не нужны. Но удивляет то, что каждый механизатор здесь хранит свое. Может, после того, как мы с тобой Не на тот свет уйдем, тут что-то... Александр Ильич, он еще работает год у меня. Ну и что? С бумажкой. Ну вот наведет. Ну, если за год не видно тут, что будет порядок, здесь не будет никогда, запомни. Если бы ко мне приехал первый старрайкома, и у меня где-то было вот так окно разбито, это кое-как застеклено, я бы здесь и остался. Ну, а ему-то что? Непонятно. Як думаеце, ці ёсць якая-небудзь істотная розніца паміж Каўгасам Гарадзец, што належыць, дарэчы, не каму-небудзь, напрыклад, таму ж Нацбанку? Не, ён у падпарадкаванні ўпраўлення справамі Лукашэнкі. Ці ёсць розніца паміж ім і любым іншым Каўгасам на нашай раўніне? Я ўпэўнены, што няма. Я цалкам упэўнены, што ўсюды так. Выбітыя шыбы, старая тэхніка. І калі новая, то яна вельмі хутка старэе. І ўсюды механізатары, якія трымаюць свае майстэрні вось у такім парадку. Калі б яны маглі іначай, то навошта ж ім было заставацца ў гэтым Каўгасе, дарослым мужикам? І ўсюды яму брэшуць. Брэша статыстыка, брэшуць чыноўнікі і дырэктары ўсіх узроўняў. Не брэшуць толькі каровы і, можа, умка. І тое не факт. І жах на твары Лукашэнкі, ён жа не ад якіх-небудзь пэўных кілаграмаў, трактароў ці майстэрню. Не, ён ад усведамлення таго, што за 40 гадоў, з якіх 30 ён кіруе краіну, нічога не змянілася. Ні ў гэтым Каўгасе, ні агулам у краіне, у яе дзяржаўнай частцы. Гэта жах ад сустрэчы з рэальнасцю. І яна, беларуская рэальнасць, выглядае вось так. Які выхад? Дык зусім не складаны. Сельская гаспадарка не павінна быць дзяржаўнай. Вось так проста. У сябе ж дома так не зробіш. А тут каўгаснае, а значыць дзяржаўнае, а значыць нікому не патрэбнае. Быў у гэтай паездцы яшчэ адзін момант, які мяне ўразіў. Вчера практически весь день мы сидели с Путиным и думали, как же нам выжить в это сложное время. Россия, империя огромная, богатая, несметное богатство. А сегодня думаю, как выжить вместе. Казалось бы, что там думать, все под ногами. А ничего подобного. Мир переделивают. Вось так. Была імперія, а цяпер няма. Здулася. І трэба неяк выжываць. Толькі вось у тым, што нам трэба выжываць з ёю разам, я вельмі моцна сумнеюсь. А вы, як думаеце? Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кныровіч, і ўбачымся праз тыдзень.